Панна над паннамі, святы Юзэфе. Святыя Пётра і Паўле. Святы Боніфацый. Святы Ханіфі. Святы Амброзій. Святыне. Святы Патрык. Святыя Кірыл і Мяфодій. Святы Францішак Сальскі. Ай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вось я, слуга панская, вечный адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Молімся. Каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, Месца, дзе здзейснілася несправядлівасць у найвышэйшым яе праяўленні — забойства людзей нявінных. Мелі сэрца, замкнёнае на Божую ласку, мелі сэрца, зняволенае грахом. У кожным чалавеку вобраз Божы, вобраз Хрыстовы, каб мы самі былі здольныя несці надзею іншаму чалавеку. Так, як гэтую надзею неслі росіцкія мучанікі, благаслаўлёныя святары, марыяне, айцы Юрый і Антоній. Мы разам маглі праслаўляць нябеснага Айца, праслаўляць Езуса Хрыста, вось менавіта гэтую браму, праз якую кожны чалавек уваходзіць у радасць нябеснага валадарства.